Загадкавы чалавек, які нібыта стаіць за МЛ. Хто ён такі? Што за школа ў Англіі, дзе вучыўся сын Віктара Ганчарэнкі? І чаму беларусь з НХЛ не можа прыехаць дадому? Гэта ютуб-канал Часнок, мяне звуць Ярослав Пісарэнка, вітанкі ўсім. Ну што, рушым наперад. Ну і пачнем адразу з сенсацыі. Некалькі выпускаў таму расказвалі аб тым, што мазырскі НПЗ зараз пад санкцыямі. Яшчэ раней трэнер Славіі Іван Бёнчык расказваў, што ёсць пэўныя праблемы з камплектацыяй каманды. І вось зараз паглядзіце, якое відэа з'явілася. Нібыта нічога незвычайнага, але звярніце ўвагу на левага вінгера Славіі. Ці гэта ўкід, каб дыскрэдытаваць беларускі футбол? Паглядзіце, вон зараз лета гарачае, на фоне людзі ў куртках. Ну, фейк чыстай вады. Цікава, ці атрымалася у Песеля ў выніку перайсці ў чэмпіянат рангам вышэй. Карацей, нейкае такое мілае відэа, якое чамусьці ўсплыло толькі зараз. Але ладно, давайте іншыя цікавыя навіны абмяркоўваць. Навічок хакейнага Нёмана расіянін Мікіта Макеев расказаў, чым яму так падабаецца жыццё ў Беларусі. Где живешь в Гродно? На Пушкина. Классный, спокойный спальный район. Все под боком. Вот Вайлдберрис, например. Напэўна, для гостя з России крыху дзіўна бачыць гэты пункт без плотнага дыма над ім. Дарэчы, пра тое, ці ўцягнуць Беларусь у вайну, глядзіце відос Сашы Ігуліна. Там выпуску дзве супрацьлеглыя пазіцыі, ці адбудзецца гэта ці не, таму абавязкова гляньце. Спасылка, як заўсёды, будзе ў апісанні. Ну а мы працягваем. Вы бачылі, як Ілля Шкурын раздае ў лізе канферэнцыі. Просто давайте чарговы раз вам гэты гол пакажу. Але перформанс беларускага страйкера перакінуўся і на экстраклясу. Ілля праводзіў свой 100-й матч у гэтым чэмпіянаце і дапамог катавіцам перамагчы 3-1 на рахунку беларуса, гол плюс пас. Просто ацаніце, як круто форвард умее працаваць у чужой штрафной. Просто браво. Але давайте далей. Зараз навіна, якая мяне прям шакавала. Ну, бо я сапраўды пра гэта ніколі не чуў. Сын Віктара Ганчарэнкі змяніў D8 Англіі на Мінск-2. Я калі шчыра вось не ведаў, што сын галоўнага трэнера зборнай Беларусі гуляў футбол у Англіі. З гэтага мы робім вынік, што як мінімум англійскую мову гэты хлопец ведае значна лепей за свайго бацьку. І вось у 18 гадоў Ганчарэнка малодшы змяніў англійскі Волкансіанс з горада Вудманстерн на Мінск-2 з горада, адпаведна, Мінск. Пры гэтым хлопец у сістэме гэтага беларускага клубу ўжо гуляў. Як мінімум 4 гады таму ў складзе Ю-15 удзельнічаў у разгроме з Марконі 7-1. А яшчэ раней, у 2016 годзе, аккаунт футбольнай Уфы, дзе ў той час працаваў Ганчарэнка, выклаў такое вось відэа, на якім заснялі тады яшчэ 8-гадовага Артёма Ганчарэнку. Вот смотри, мальчик попадает в перекладину, просто прохожий. Оп. Давай еще раз, второй раз подряд. Чтоб не говорили, что я лучший дубль взял. Давай. Ну как? Хлопец у парадку. Але таксама ён займаўся футболам проста дома з бацькам. Пры гэтым Ганчарэнка старэйшы часта азначаў, што не вельмі любіць наведваць гульні сына, каб не ствараць дадатковы ціск на трэнера. У Англіі хлопец вучыўся ў прыватнай школе Royal Russell на поўдні Лондона. Год дзённага навучання каштуе $37 000. Поўны пансіён 73,5 тысячы. То бок прыблізна 4 месячныя заробкі галоўнага трэнера зборнай Беларусі па футболе. З улікам бэкграунда Віктара Ганчарэнкі, я думаю, што ён дакладна можа сабе такое дазволіць. Але зараз Артём Ганчарэнка ў складзе дубля Мінска. Ужо і дэбют адбыўся адразу супраць дубля Батэ. Я вось паглядзеў на трошкі гэтую гульню. Вось тут гэты, можа быць, гістарычны выхад на поле. Тут адразу падчышае ў падкаце хлопец. Тут вось вынас такі, тут перадачка, вось тут спроба абвастрэння, тут нават удар. Ну і карацей, вось так яшчэ хвілін 15. Пры гэтым Мінск датрымаў сваю перамогу, у тым ліку дзякуй Ганчарэнку малодшаму. Ну і, канешне, цікава, што хлопец вырашыў працягнуць кар'еру ў Беларусі. Пры гэтым не кожны малады беларус можа вось так вось зрабіць. The Athletic сцвярджае, што гулец Чыкага Артём Леўшуноў не можа вярнуцца ў Беларусь з-за страху прызыву ў войска. Ёсць страх, што ў выпадку вяртання яго могуць прызваць у войска Беларусі, дзе ваенная служба абавязковая для мужчын ва ўзросце ад 17 до 27 гадоў. Ён спадзяецца некалі вярнуцца. Леўшуноў лічыць, што яму могуць даць адтэрміноўку з-за гульні ў НХЛ. Ну альбо альтэрнатыўная служба ў Атлетик парку. Там все значна прасцей і хутчэй, просто пакатацца крыху на лёдзе з Лукашэнкам. Тады наўрад ці яго ў войска забяруць. Гэта ўсё, канешне, жартікі, але навіна сапраўды незвычайная. Мне вось падабалася, што хто-хто, а хакеісты ў Беларусі дакладна ў бяспецы. Але не.
Так, давайте зараз будем говорить про футбольные Еврокубки и все, что за ими звязано. Ведаете той факт, что на этапе третьего раунда квалификации белорусские команды все еще есть, это уже довольно неблагий вынік. МЛ при гэтым ужо зарабіў 1 мільён 300 тысяч еўра за ўдзел у Еўракубках. Наступны супернік чэмпіёнаў Беларусі гэта баснійскі Барац. Калі глядзець на кэфы ад букмекераў, там нібыта не так шмат шансаў у МЛ, але давайте не будем тут спяшацца і паглядзім, як каманда ўсё ж сабе пакажа. Бо пакуль ёсць там пэўныя пытанні, валтузенне з трэнерамі і не толькі. Клуб там ужо сваімі пэўнымі міфамі авеяны. І адзін з такіх гэта Мікалай Васкабойнікаў, адна з самых загадкавых асоб у беларускім футболе. Незразумела нават ці мае ён дачыненне да МЛ ці не, але там рэсурс Трыбуна Бай даведаўся некаторыя цікавосткі пра яго, але давайте аба ўсім па парадку. Сам Васкабойнікаў больш вядомы менавіта праз покер. За кар'еру ягоныя прызавыя перавысілі ўжо 11 мільёнаў даляраў. Ён нібыта аматар, але ўзровень у яго даволі сур'ёзны. У 24-м годзе, напрыклад, ён выйграў турнір у Чарнагорыі. Гэтая перамога прынесла яму 4 мільёны і 700 тысяч даляраў. Таму фінансавыя поспехі МЛ у лізе канферэнцыі тут выглядаюць трохі сціпла. Пасля гэтай перамогі была такая цытата на Poker News, дзе гулец адзначыў, што покер у яго жыцці гэта так, ведаеце, для душы. Васкабойнікаў не стаў дакладняць, якім менавіта бізнесам займаецца, але адзначыў, што атрыманы выйгрыш гэта не тыя грошы, што змяняюць жыццё. Вядома і тое, што Васкабойнікава звязваюць даўнія сяброўскія адносіны з уласнікам МЛ Артёмам Лявонавым. А Юрый Пунтус нават узгадваў, што бізнесмен-пакерыст сапраўды вельмі ўплывае на МЛ. Не сакрэт, што вялікую ролю грае Коля Васкабойнікаў, хаця цяпер правільна казаць Мікалай. Ён мае магчымасць дапамагаць камандзе, любіць свой горад Віцебскі футбол. Ён хоча перанесці ўсю любоў менавіта на гэтую каманду. Хаця сам Лявонаў адмаўляў, што Васкабойнікаў неяк там укладваецца грашыма ў МЛ Віцебск. Пры гэтым Васкабойнікава называюць галоўным спонсарам Арэса з Лімасола. Паміж гэтай камандай і МЛ ужо існуюць пэўныя сувязі, яны бачныя па трансфернай палітыцы. З МЛ на Кіпр там перыядычна пераходзяць гульцы. Караценькая такая гісторыя, у якой насамрэч не шмат канкрэтыкі, але што ж даведалася Трыбуна пра свае крыніцы. Там некалькі цікавых біяграфічных момантаў. Пачнем з адукацыі. Мікалай Васкабойнікаў эксперт-крыміналіст. Вучыцца ён пачынаў у маскоўскім універсітэце Міністэрства ўнутраных спраў РФ, аднак там не давучыўся, перавёўся ў Беларусь у акадэмію Міністэрства ўнутраных спраў. Пасля працаваў у РУСе па маскоўскім раёне Мінска. Сваю дзейнасць у сілавых органах Васкабойнікаў скончыў у 2010 годзе. Крыніцы Трыбуны кажуць, што яго звольнілі з-за прагулаў. Адметна, што адбылося гэта літаральна за месяц да прэзідэнцкіх выбараў 2010 года. Што было пасля, як Васкабойнікаў прыйшоў да таго, да чаго ён прыйшоў, невядома. Таму фігура даволі містычная, непублічная, але, як мы бачым, з кіпай грошаў. Можа, гэта чалавек сапраўды ў пэўнай ступені стаіць за дабрабытым МЛ, можа не, хто іх там, разбярэ. Але скончваючы тэму Еўракубкаў для беларускіх клубаў, мы ж там ведаем, што Дынама Менск будзе гуляць супраць Брагі, і вось калі раптам беларуская каманда пройдзе далей, ну мала ли рознае, здараецца, то вось там ёсць шанец згуляць супраць сафійскага ЦСКА, браму якога надзейна бароніць Фёдор Лапавухаў. Вось гэта была, сустрэча, але зноў-такі наўрад ці. Ну і яшчэ адна важная падзея. На мінулых выходных у Варшаве прайшоў першы футбольны турнір памяці Мікіты Мелказёрава. Усе ведаюць, сколькі гэты чалавек рабіў для беларускага ютуба, для беларушчыны, але ён ладзіў і футбольны двіж. Шмат гадоў таму ён за свае грошы набыў форму для зборнай журфака па футболе. Дэвіз гэтай каманды стаў такім: неважна, як мы згуляем, але дакладна будзем самымі прыгожымі. З гэтай нагоды на турніры сабралася вось і зборная журфака. Згулялі вельмі дрэнна, але выглядалі нібыта ок. Ведаеце, то быў вельмі цяжкі дзень, але пры гэтым вельмі радасны і менавіта праз тое, што справа Мікітоса працягваецца. І на футбольным поле, як мы бачым, і не толькі. Таму жыццё маліна, давайце беларусіць разам, давайце памятаць людзей, якія аддалі сябе цалкам дзеля Беларусі. Дзякуй за тое, што працягваеце глядзець. Беларуская, жыве Беларусь!